Старая маці за лучынай кашулю шые, і ўзор выводзіць песні салаўіны шляхамі святаянскіх зор. Сын вольны сокал, партызане, але настане час з лясоў, ён у кашулі вышываны да маці вернецца, дамоў. А можа злая куля пляце ўзор смаротны цень. Чырвонай ружай на кашуле кроў дарагая зацвіце. Не павінен ён загінуць. Старая хіліць галаву, і слёзы на кашулю сына з вачэй гарачыя плывуць. Паўночны сон не хмарыць маці, на шыбах пачынае днець. Чырвонай ніткаю закляцце шэ на кужэльным палатне. Закляцце ад варожай кулі, ад лютай смерці, ад пятлі, ад груганоў, каб праз кашулю дастаць да сэрца не змаглі. 16 страшных нясцерпных год, што гадзінным болем адмерылі свой лік у матчыным сэрцы. 16 год чакання, надзеі, нязбыўнага трывожнага спадзявання. Часам прыходзілі пісьмы ў розных канвертах і з зусім аднолькавым зместам. Радавы сподак Васіль Іванович у спісах забітых і прапаўшых без вестак не значыцца. Яны бянтэжылі і абнадзейвалі гэтыя пісьмы. Але ішоў час, а надзеі так і не спраўджваліся. Суседзі часам казалі такое, супраць чаго з усёй матчынай сілай пратэставала сэрца, якое верыла і чакала удзень і ўначы. Гэтая вера трымала старую ў жыцці, вымушала на клопаты аб сабе. Але ж гэтулькі год мінала дарэмна.